Гожыя дзянькі стаяць, шукаць прыгоды спяшайся. Машыны ўсюды ляцяць, хутчэй хадзем гуляць. Куды бяжым цяпер, не ведаю яшчэ. Калі ты побач мяне, я ў бяспецы з табой. Будзем бегаць, будзем ехаць, ах, як захапляльна гэта. Спатыкнёмся, паслізнёмся, тут і з'явіцца наш герой. Ледзь пагрозу побачыць, ён ратуе, тлумачыць. Сябар наш, гэта Полі Рабакар. Полі, ён заўжды побач з намі, абаронца, настаўнік. Сябар ён, найлепшы наш, дзяцей навучыць правілам бяспекі. Полі. Рабакар Полі. Дорожная бяспека. Калі ходзіш, разглядайся. Трымай! Гэта сапраўдная лічынка. Во, як круто! Добра, памяняемся на тыдзень. Ого, чмурэць! Бывай! Вау, што за клёвая гульня! Усё ж купіў сабе. Не, пазычыў у Ціма. Кевін, дах! Ну хутчэй! Добра, Скулбі! Кевін! Вунь туды! Так, важыць 27 з паловай, у вышыню... Ох, Джин, з табой усё ў парадку. Усё добра, Эмбер. Я забыла, якія былі значэнні. Джин, заўсёды глядзі навокал, калі ідзеш. Ага. Ты Полі не бачыла? Ён ад'ехаў. Працуе з дзецьмі. Ясна. Кевін? Кевін! Так, ого, як круто! Кевін, ты мяне не чуў? Не чуў, мама. Пагуляй з Сюзі. Мне трэба нешта зрабіць. Пачытай мне, калі ласка. Ну, воўк дзьмуў і дзьмуў, а парасяткі жылі доўга і шчасліва. Канец. Прачыталі. По-мойму, ты прачытаў няправільна. Слухай, я трохі заняты. Схадзі пагуляйся сама. Угу. Так. Будьте осторожныя. Бывай, Скулбі. Кевін, ты готовы пагуляць у футбол? Га? Сёння? Слухай, сёння я заняты. Да што з табой? Ты забіў проста на ўсё. Прабач, бывай. Я пабег, убачымся, дах. Кевін! Так, час гуляць у цудоўную гульню. Вітаю, Полі! Вітаю, дзеці. Думаю, ўжо час ісці. Вітаю, Полі! Вітаю, дах. Ідзеш на гульню? Так. А дзе Кевін? Ён не прыйдзе? Не прыйдзе. Кевін сказаў, што надта заняты, каб гуляць у футбол. І што ён робіць? Без паняцця. Як табе ружовыя штаны? І фінальны удар. Вось так табе. І так, і так. Ну не. А, добра, уго. Скачок сілы. Гей, што гэта толькі што было? Эх, і не спрабуй. Вуху! Перамога, так! Так! Дзе гэта я?
Кевин! Стоп! Стойте! Оу, было страшно. Кевін, розкажи, що здарилося. Ну, я гуляв гульню, а Потім що? підняв голову і опинився у середині дороги. Кевін, ісці па вуліцы і адначасова гуляць у гульню вельмі небяспечна. Калі ідзяце побач з дарогай, трэба быць уважлівымі. Нельга гуляць у гульню або чытаць кнігу на хаду. Гэта нават больш небяспечна, чым ісці заплюшчанымі вачыма. Слухай, калі гуляеш у гульню, пішаш штосьці ў сваім тэлефоне, чытаеш кнігу або слухаеш гучную музыку, то проста не заўважаеш, што набліжаецца машына. Гэта вельмі небяспечна. Добра, Полі. А ведаеш што? Відэагульні файныя, але пагуляць у футбол з сябрамі нашмат весялей. Так. Ну давай, бі! О, не! Добры удар. Усё, мы прайграем! Не прайграеце, сапраўдная гульня толькі пачынаецца. Кевін! Наперад, Дах, покажи ім! Давайте, адбірайце мяч! Ён б'е і забівае! Не забівае. Мультфільм агучаны студыяй «Гаварун Бай». Шчыра дзякуем Валерыю Мяцельскаму, Мікалаю Мяцельскаму і ўсім фундатарам за падтрымку. Ha ha ha!